21 стагоддзе, імклівае стагоддзе, мяняюцца людзі, адносіны, уяўленні. І толькі адно з'яўляецца нязменным – сям'я. На працягу стагоддзяў фарміравалася ўяўленне чалавека пра сям'ю, пра узнаёмыя адносіны ў ёй. Крыніцай гэтай уяўленняў, гэтых ведаў з'яўляюцца творы вуснай народнай творчасці, у прыватнасці, прыказкі і прымаўкі. Мэтай работы – вызначыць сістэму ўнутрасямейных адносін. Задачы – раскрыць сутнасць паняццяў, ахарактарызаваць сістэму ўнутрасямейных адносін, скласці слоўнік беларускіх прыказак і прымавак, рускіх прыказак і прымавак на тэму бацькі і дзеці. Аб'ект даследавання – беларускія і рускія прыказкі і прымаўкі. Прадмет даследавання – унутрасямейныя адносіны. Актуальнасць работы вызначаецца тым, што ў працэсе даследавання пацвярджаецца факт значнасці сямейных адносін. Метады даследавання тэарэтычныя, аналіз, сінтэз. Прыказка – жанр фальклору, афарыстычна, сціснуты, рытмічна арганізованы, вобразны, граматычны і лагічна закончаны выраз з павучальным зместам. Што пасееш, тое і пажнеш. Рыфма. Рытм надаюць прыказкам і прымаўкам інтанацыйную закончнасць, сэнсавую цэласнасць. Прыказкі і прымаўкі трэба вывучаць, яны шмат даюць для разумення народнага шматвяковага вопыту. Мэта нашай работы заключалася ў вывучэнні сістэмы ўнутрасямейных адносін бацькі і дзеці на матэрыяле прыказак і прымавак беларускага і рускага народу.